Гісторыя настаўніца жыцця. Гэтыя словы старажытна-рымскага палітыка, пісьменніка, прамоўцы Цыцэрона сталі крылатымі. Рэчка нараджаецца з ручаін, дрэва расце з каранёў, а чалавечая годнасць нараджаецца з павагі да сваёй зямлі, з пашаны да сваёй мовы і з ведання гісторыі. Толькі такім чынам выхоўваюць сапраўдных патрыётаў нашай краіны. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко падпісаў указ нумар 1, якім 2026 год аб'яўлены годам беларускай жанчыны. Год беларускай жанчыны закліканы сфарміраваць і замацаваць у грамадскай свядомасці нацыянальны вобраз жанчыны-працаўніцы. Мне пашчаслівілася вучыцца ў школе, дзе настаўнікі выкладаюць з вялікім натхненнем, падыходзяць да урокаў творча, каб не астудзіць, а наадварот, распаліць наша жаданне вучыцца. Акрамя урокаў гісторыі, асаблівую цікавасць у мяне выклікае урокі роднай мовы і літаратуры, якія выкладае Шуджык Юлія Пятроўна. Яе урок – гэта маленькі спектакль. Вучні ў ім акцёры. На роспач не мае права, хавае слабасць і стому. Яе нелёгкая справа – жыццё адкрываць другому. Любові вучыць адданай, да роднай, пявучай мовы, што з песні жытоў саткана, са звону гусляў вясновых. У працы не мае права, на роспач, на слабасць, на стому. Яе пачэсная справа – жыццё адкрываць другому. Беларуская жанчына-настаўнік – гонар, сіла і душа народа. Мне здаецца, што сіла жанчыны-настаўніка ў яе ўсмешцы. Яна з'яўляецца для нас, вучняў, сімвалам падтрымкі і надзеі, натхняе на новыя здабыткі, спрыяе будучым поспехам. Ніякія адзнакі не змогуць замяніць той асаблівы бляск у вачах, які з'яўляецца, калі усміхаецца настаўніца. Паглядзіце, як усміхаюцца нашы жанчыны-настаўніцы. Вучні жывуць сённяшнім жыццём, а мараць пра будучыню. Ім патрэбна і цеплыня, і душэўная падтрымка, і разуменне. Усё гэта я атрымліваю ў сценах нашай школы і хачу перадаць іншым. Я мару стаць настаўнікам. Я лічу, што роля жанчыны-настаўніцы выходзіць за межы адукацыі. Яна фарміруе будучыню пакаленняў, вучыць не толькі ведам, але і чалавечнасці. Жанчына-настаўнік – гэта сапраўдны капітан у свеце ведаў і эмоцый. І яе роля будзе заставацца значнай на працягу многіх стагоддзяў, бо менавіта яна закладае асновы будучыні.